Прывітанне! Як вы ўжо успелі дагадацца? Сёння не будзе бульбы. Сёння ўвогуле не будзе еўрапейскай кухні. Сёння мы перанесемся ў краіну надыходзячага сонца і прыгатуем удон з курачкай тэрыякі. Вы на канале Патэльня, мяне завуць Ягор. Паехалі! Для прыгатавання у гэты раз нам патрабуецца непасрэдна філей курачкі, вермішэль, яна же удон, пшанічная лапша, кунжут, соус тэрыякі, крыху соевага соусу, одна цыбуля, морква, чырвоны балгарскі перац, часнык і крыху імбіра. Спачатку берем філей і нарезаем яго на тонкія палоскі. Вось на такія тоненькія палосачкі я нарезаю. Дробна надта не трэба, але і буйныя кавалкі таксама не патрэбныя, бо яны не ўспеюць прыгатавацца. Ну, вось паглядзіце, вось такія танюсенькія, невялічкія брусочачкі, хай будуць так. Можна нават яшчэ папалам вось так парэзаць, каб такія чарвячкі атрымаліся. Такім чынам, калі мы будзем яе смажыць, унутры курыцы застанецца той самы сок, яна будзе сочная. Вы ж ведаеце, што курыная філейка, грудка, яна вельмі сухая, і калі яе перасмажыць, то яна становіцца зусім непрыемная на ўкус, на густ, на ўкус, на смак. На смак. Выпраўляйце мяне, калі што. Нарэшце, удон – гэта страва, якая гатуецца вельмі быстра на добра разагрэтай патэльні. І таму вось менавіта такія кавалкі прыгатуюцца, ну, літаральна за 1,5–2 хвілінкі. Дзякуючы гэтаму унутры застануцца ўсе сокі, а таксама мы увогуле павінны усе інгрэдыенты для гэтага блюда нарэзаць, разлажыць па скрыньках і толькі потым ставіць патэльню на газ і пачынаць гатаваць. Каб пакуль мы нарезаем адзін інгрэдыент, другі у нас ужо не ператварыўся ў кашу і не пусціў многа соку. Ну вось курыцу мы ўжо нарэзалі. Нават можна яе ўжо і ў такім відзе пачынаць смажыць. Але я б яе трошкі прымарынаваў, тым больш у нас ёсць пару хвілін, пакуль мы нарэжам астатнія прадукты. І за гэты час курка ўжо ў сябе ўпітае троху вось гэтага марынованага смаку. Таму давайте троху прымарынуем і пойдзем далей нарезаць прадукты. Я дадаю крыху соевага соусу, молоты перац абавязкова, каб гэта быў свежы молоты перац. Ён тада лепей свае пахі аддае, і крыху солі. Але ж не забывайце, што соль ёсць і ў соевым соусе, таму не перабаршыце. Все гэта перамешваем. І адстаўляем у старонку, пускай яно прамарынуецца да тых пор, пакуль мы не нарэжам усё астатняе. Марковку трэба нарэзаць дробнымі палосачкамі. І вось такімі дробненькімі палосачкамі нарэзаем моркву. Вось так меленька дробненькімі палосачкамі нарэзалі моркву. Яна, бачыце, вось, зусім маленечкая. Амаль што праз яе наскрозь відаць. Рэжам перац. О! Вы толькі паглядзіце, бонус! Да аднаго перцу дадалі яшчэ адзін, а за гэты я не плаціў. Толькі за гэты. Все, гэта семкі мусор. У гэтай страве ўсё наразаецца палоскамі. Таксама вось такімі мелкімі. Калі мы будзем яго смажыць, мы павінны зрабіць так, каб ён не ператварыўся ў кашу, а застаўся хрусткім, сакавітым, але
трохі спасірваўся і быў не сырым. Наступным чынам бярем цыбулю і нарызаем яе як мага танней, таму што яна павінна аддаць толькі смак у нашу страву, але мы не павінны яе там заўважыць. Таму меленька-меленька нарызаем. Разрезаем напалам і здымаем з яго шкуру, каб нарэзаць. Вось. За 2 дзеяння пачысцілі цыбулю. Так, дробненько нарезаем яе. Так, тут нешта мяккае, яно нам не патрэбна. Ну, вы ж ведаеце, як мелка нарызаць. Вось, ставім нож так, каб лезвие не дахадзіла да самой дошкі. Вось так вось, бачыце, ёсць пад'ём у ножа. І вот таким чынам мелка надрызаем. Вось атрымліваецца, што вось тут не дарызаецца цыбуля до конца, і яна у вас не разваливается на дошкі, і яе лепей так дзяржаць. А потым яна вось добра ляжыць, і яе удобна мелка наразаць. Ось і ўсё. У нас засталося самае галоўнае. Трэба невялічкі кавалачак імбіру пачысціць і дробненька нарэзаць маленечкімі кубікамі. Глядзіце, які ў мяне файны імбір. Я нават толькі з-за формы яго у краме купляў. Но нам так шмат не патрэбна, таму мы выражам адсюль маленькі кавалачак. Ну, недзе так. Трэба яго пачысціць. Вось, нарезаем полосочками. И вот такими тоненькими кубичками, тоненькими. Ну вось, усе продукты нарезаныя, тому самый час поставить воду, каб зварыць нашу лапшу, і пачынаць смажыць все по парадку. Патэльню трэба добра разагрэць, таму што мы павінны ўсё, што дадаем, адразу з усіх бакоў абжарваць, каб яно запечаталася і не дало соку. Дадаем на патэльню трохі алею. Я выкарыстоўваю аліўкавы алей. Многа не патрэбна, але каб яно не гарэла. Гатаваць мы будзем на патэльні вок, як вы ўжо заўважылі, таму што гэта японская страва, і яе зручней навогуле гатаваць у такой круглай вялікай патэльні. Значыць, дадаем на наш разагрэты алей наш імбір. Ведаеце, калі вы гатуеце стравы еўрапейскай кухні і ў складзе ёсць часнык, то менавіта часнык дадаюць у алей на патэльню у першую чаргу, каб ён аддаў страве весь свой смак і страва лепей раскрылася. Но гэта што датычыцца еўрапейскіх блюдаў. А калі мы гатуем азіяцкае блюда, у дадзеным выпадку японскае, мы спачатку дадаем у алей імбір. Ён аддае алею свой смак, і ўжо ніхто не скажа, што гэта не японская страва. У яе будзе свой такі імбірны смак. Так, самы час прямо сюды дадаем нашу курыцу. Але ж, ведаеце, не гуртом, а так, каб яна трохі часцямі дадаеце, каб успела пасмажыцца з усіх бакоў і не пачала варыцца. Можна нават так по краях раскладваць.
Я нават побольшу огонь. Пройшло хіба 1,5-2 минутки, больше не треба. Наша куриця прижарилася з усіх сторон і додаємо туди моркву. І так само перемішуємо, щоб хутенько наша морква припеклася з усіх сторон. Не зварилася, а зосталася такой тверденькой, хрустящей, хрусткой. Так само хвилинки 2, не больше. І праз хвилинку додаємо туди перець. Тим часом у нас уже закипела вода. Тому саме час додати туди нашу лапшу удон. Вона йде ось такими порціями. А зараз увага! Я вам розкажу 3 самих головних правила, коли готуєш любые макароны. Перше, треба много воды. Любые макароны варятся у великим объеме воды. Другое, обов'язково воду треба посолить. І коли ти лічиш, що ти вже достатково посолив воду, досоли ще лишку. Ну і третє правило, обов'язково варите усі макарони по інструкції. Коли написано, що варити треба 5 хвилин, значить і варимо 5 хвилин. Менавіта гэтыя макароны варяться 5-7 хвилин. Тільки трохи морква стала такой уже гибкой, але яшчэ яна хрусціць твердая. Самый час додать перец. Пройшла яшчэ хвилинка, досылаем туди цибулю, каб яна протушилася. Ледь не забыл. Потрібно ще 2 зубки чесноку. Коли чесник роздавить, він тоді лепей чиститься. Він просто виймається отсюда із шелухи. Я ще раз давим. Ну, ви пам'ятаєте, як чесник більше розкрив свої пахи. І меленько його шинкуємо. Досилаємо його в нашу пательню. Зараз ще хвилинка, каб усі смаки нашої пательні пережанілися. Ну і цвік нашої сьогоднішньої програми – це непосредньо соус териякі, який ми додаємо у пательню до наших останніх інгредієнтів. Я купляю його у крамі. Це солодкий соус териякі, який визначається менавіта для смаження. Його нельга вживати, коли його нешта макати. Ось, його додаємо ми 3. Ну, спочатку давайте 2 добавим столовые ложки. А, не, гляжу, по размеру треба ще 3. Додаємо 3 добрих столових ложки соусу. Ведаете, такий соус можна забити самостійно. Я нават ведаю як. І коли ви жадаєте, каб я для вас приготував гэты соус у отдельным відео, то мне потрібна ваша допомога. Коли під гэтым відео ви наберете, ну давайте так, 1000 подобаєк, то я здиму коротеньке відео, як зробити гэты соус у домашніх умовах. Там нічого складаного, але він так само смачний, і його можна вживати шмат у які страви. Так, додали соус. Добре все перемішуємо. Каб ён усі наші компоненти добре так обняв, скажем так. Ведаєте? Хіба треба ще лишку додати. Маловато. Так, додаємо ще криху. Я ось так зроблю. Ось так, раз. Ну, хіба лишка. Достатково.
Добра перамешваем. Зараз ён прагрэецца і зноў зашкварчыць, як мае быць. І ў гэты момант мы дададзім наш удон. Пакуль мы дадавалі астатнія інгрэдыенты ў патэльню, удон ужо зварыўся, і яго трэба адкінуць на дуршляк і прамыць халоднай вадой. Дадаем наш удон. І вось тут важліва ўсё добра вымешаць, каб гэта стала адзіным цэлым. Спачатку давайте паспрабуем саму курочку. Яна дастаткова салёная. Я бы не сказаў, што яна сухая, хаця яна і доўга там гатавалася, але яна соусам разам мае свой сок. Ну і ўсё адразу. Хоць для нас палачкі гэта і незвычайны сталовы прыбор, але калі ясі менавіта палачкамі, яксьці адчуваеш сябе па-іншаму. Не сказаць, што японцам, але смак трохі мяняецца. Карацей кажучы, гэта вельмі смачна. Вы абавязкова должны самастойна паспрабаваць прыгатаваць гэта у домашніх умовах. Ну а калі прыгатуеце, то напішыце ў каментарах, што у вас атрымалася. Ну а з вами быў, як заўжды, Ягор. Гэта канал Патэльня. Падпісвайцеся на канал, цісніце падабайкі, ставце званочкі, яны вось тут, каля кнопкі падабайка. Тады вам будуць прыхадзіць паведамленні аб новых відэа на маім канале. Ну і пішыце ў каментарах, што вам падабалася і што б вы хацелі бачыць у наступных відэа. Смачна есці!